Вітаю, шановне господарство! Ви на каналі Астрологія, Гісторія, Рок-н-Рол і на тіктоку Астромах. З вами Наталя Сліж. Сьогодні вашій увагі я представляю старі фотоздимки Нясвіжу. Яны паходзяць з архіву майго дзядзькі Яўгена Слежа. І уяўляюць сабою цікавасць, бо гэта такія фотозамалёўкі 80-х гадоў. Яны не прадстаўляюць так сістэматычна Нясвіж. Гэта розныя фотаздымкі. Тут ёсць і нясвіжскі касцёл, і парк, і шэраговыя забудовы, так званы дом рамеснікаў, і нават хозтавары. І яны уяўляюць сабою цікавасць, бо гэта ўжо цэлы кавалак часу, гэта ўжо 80-тыя гады. Фотаздымкі ў асноўным чорна-белыя. Якасць іх розная, штосьці можна на іх выразна пабачыць, штосьці не, але я вырашыла ўсё ж такі іх змясціць. Ну і акрамя таго, гэта працяг папярэдняга відэо, якое было прысвечана касцёлу ў Навагарадку. Ну, я лічу, што такія фотаздымкі таксама цікава бачыць і зараз. Ну і крыху хачу распавесці пра свайго дзядзьку, бо ён быў асобай даволі цікавай з пункту гледжання беларушчыны. Яго увесь час турбавала беларуская мова, яе стан развіцця. Ён сабраў цікавую бібліятэку, дзе ёсць творы нашых класікаў, Купалы, Коласа, Караткевіча, іншых аўтараў. І для яго было вельмі важна развіццё беларускай мовы і культуры. Ён сам шмат вывучаў мастакоў, іх дзейнасць, беларускіх мастакоў, я маю на ўвазе, і з сусветных мастакоў. Хаця сам быў па адукацыі інжынер, і большую частку свайго жыцця ён прапрацаваў менавіта па спецыяльнасцях, звязаных з рознага плану тэхнікай. Дзякую за ўвагу і спадзяюся, што гэтыя фотаздымкі парадуюць асобаў, якія звязаныя з Нясвіжам і з гісторыяй Беларусі.